Добрый день. Дякую. Паважаныя сябры, сёння, зараз у мяне прыемная мэта, прыемная задача. Яна была пастаўлена чальцамі агульнапартыйнай рады грамады вучняў 9 класа на яе трэцім пасяджэнні. Сутнасць гэтай задачы заключаецца ў тым, каб узнагародзіць выбітных чальцоў Магілёўскага районнага камітэта памятным значком 2 гады грамадзе вучняў. Калі ласка, Даніл Валерійович Максаков. Елизавета Александровна Лаврушка, калі ласка.